Пахвалёны Езус Хрыстус і святы Юзаф, яго апякун на зямлі, а таксама ўсе анёлы, прысутныя ў небе. Вітаю цябе, узлюблены мой святы Юзэфе. Сёння я сустракаю цябе невялікай мясцовасці Лежайск, якая знаходзіцца ў Польшчы. Захапленнем напаўняе мяне твая постаць на цудадзейным абразе, які знаходзіцца ў базіліцы айцоў бернардынаў. Гэты вобраз напісаны паміж 1760 і 1765 гадамі, размешчаны каля сцяны паўднёвай навы, адразу каля старадаўняй мастацкай металічнай рашоткі, якая аддзяляе Марыйную капліцу ад астатняй часткі бакавой навы касцёла. Мой святы Юзэфе, я ўглядаюся ў цябе, як трымаеш дзіцятка Езус на сваіх руках. У гэтым традыцыйным прадстаўленні, якое часта сустракаецца ў рэлігійным жывапісе, на першы погляд няма нічога незвычайнага. Аднак, калі я спрабую больш уважліва прыглядзецца да постаці твайго сына, святы Юзэф, я заўважаю адну істотную дэталь. Бачу, што маленькі Езус у сваёй левай руцэ трымае яблык. Пачынаю разважаць над сімволікам гэтай садавіны ў руках дзіцятка. Магчыма, гэта адсылка мастака да сімвала пазнання дабра і зла. А можа, гэта сімвал каралеўскай улады, якая належыць твайму любаму сыну, о святы Юзэфе. Уважліва ўглядаюся ў тваю постаць на гэтым абразе, святы Юзэфе. Бачу, што ў сваёй руцэ ты трымаеш лілію, сімвал тваёй невіннасці і чысціні. Але ёсць яшчэ нешта асаблівае, што я заўважаю на тваім абразе, святы Юзэфе. Гэтыя значныя дэталі знаходзяцца ў верхняй і ў ніжняй частках гэтага малюнка. А менавіта, у верхняй частцы абраза над табою і над тваім сынам, святы Юзэфе, відочныя галовы некалькіх анёлкаў. Той час, як у ніжнім, левым куце абраза, я бачу намаляваныя неабходныя прылады для працы, якую ты выконваў, святы Юзэфе, згодна з тваёй прафесіяй цеслі і рамесніка. Святы Юзэфе, галава найсвяцейшай сям'і, маліся за нас.